чемпіонату Білорусі серед команд першої ліги всіх завзятерів футбола, гульців і суддів. Офіційний партнер НПК «Національний аеропорт Мінськ», короткий шлях Тамари. Офіційний партнер НПК міжнародний бренд «Престижа», широкий вибір електромобілів. Калятка дає на Яцука, то есть пробує пробити у центр штрафної пляцовки, нічого не отрималося, Білшина відбилася, але Крумкачі протягують атаку, Волович. І знову Калятка. Добрий навес у штрафную пляцовку, нема кому там відбити і пробити. Які Крумкачі вигулили з ліком 1-0. Покуль збольшого гульная дзе ў цэнтры поля, вострых атакаў не было, удараў у створ брамы таксама не было і не было кутніх удараў. Вось Белшин атакуе, перадача ў цэнтр, але Валерый Фамічоў добра згуляў. Пайшлі перамогі, серыя перамогаў, і каб гэта было раней, у першай палове сезона, конечно, Крумкачы прэтэндавалі на выхад у найвышэйшую лігу, альбо хаця б былі вышэй у турнірнай табліцы. Але і зараз яны вышэй, чым заўсёды, чым збольшага в гэтым сезоне, у мінулым, то бок, ну нешта тут ёсць, сэрца засталося у камандзе. Белшина атакуе. Яна больш шырока стараецца шукаць шляхі да брамы. Перадача такая крыху скрытая у Яцкевіча не атрымалася, і Белшина перахапіла гэты мяч. Ажывіліся заўзятары Крумкачоў. Небяспечны момант, і Валерый Фамічоў, як пад мае словы мінулыя, цудоўна. Апошнім часам нулявых нічыіх увогуле няма. Ёсць праведзеныя мячы, ёсць добра праведзеныя, прыгожа праведзеныя мячы. Узгадуем ты ж галы Дмітрыя Жанка і іншых футбалістаў. Калятка. І Скшынецкі удар па браме. Міма. Але добра так збоку ён накіраваў мяч у блізкі вугал, у блізкі кут. Прынамсі, Сергей Туранок гэты мяч пільнаваў, гэты удар пільнаваў, і той ляцеў побач з брамаю. Юшин на левом фланзе. Усё часцей пачынаюць нерваваць абарону. Малайчына. Толькі ўтрымаць трэба мяч гэты. Кошаль. І навес на штрафную, але такі слабы, паспелі абаронцы Белшина, што аформіла выхад у найвышэйшую лігу менавіта тады, калі саступіла дома Дынама у чэмпіянаце Савецкага Саюза. Гэта Михаил Вергиенко, які зараз узначальвае і Менскую гарадскую федэрацыю футболу. Дарэчы, дзякуючы Михаилу Никифоровичу, ён падтрымліваў Крумкачоў у той складаны час, які быў у іх, а часам і перамагаць. Юшин з мячом змяшчаецца ў цэнтр. Ну і шчыльна сталі ў абарону футбалісты Крумкачоў у некалькі шэрагаў. Але не ўнімаюцца. Руцкі з мячом быў, аддаў у зараз у штрафной пляцоўцы футбалісты Белшины, і, на жаль, першы мяч лятае ў браму гаспадароў поля. Роман Салімаў адкрыў лік на 31-й хвіліне сустрэчы. Не дапільнавалі, там 10 бегалі футбалісты Крумкачоў, а вось тут пакінулі аднаго Салімова, 10-й нумар камандаюць. І такія худзенькія некаторыя гульцы Крумкачоў пакуль не даюць рады у адзінаборствах з гасцямі. Пакідае мяч межы поля. Арбітр не дае, не ўздымае флажок, хаця адсюль было добра бачна, што на нейкі сантыметр-два ўсё ж такі за бакавую лінію выскакнуў мяч. Ну, гэта памылка арбітра, несумненна. Мяч пакінуў межы поля, але Белшина скарысталася гэтай атакаю і паспела правесці другі мяч. На жаль, жывем надзеямі на наступны сезон, але і надзеямі на другі тайм сённяшняга матчу. Все ж таки Белшина павінна супакоіцца, не павінна так актыўнічаць. Вось, калі ласка. Перадача на Кошале была нятрапнай. Мяч застаўся ў Крумкачоў. Калятка. Так, Скшынецкі. Перадача ў цэнтр. Да Воловича мяч не дайшоў. Удар! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, шкада, што было становіцца па-за гульнёй. Тым не менш. Гэта замены асноўныя ў складзе гаспадароў поля. На поле з'явіўся 9-й
Ён адразу адышоў у абароны. Абарону гэты светлавалосы футбаліст Максім Савосцікаў дапамагаць сваёй камандзе. Ну, ён можа вельмі нядрэнна згуляць наперадзе, арганізоўваючы атакі. Паглядзім, як дапаможа Максім Савосцікаў сваёй камандзе адгульвацца у гэтым моманце, у гэтым матчы. 16-17. І Александра Юшина замянілі. Ярослав Шкурко, украінскі легіонер, выйшаў на поле. Вышел номер 16 Ярослав Шкурко. От пашанцавала, што не ўдалося не ў сэнсе вынікаў, таму зноў жа быў заменен трэнер. Ну і пачалі футбалісты НФК набіраць пункты. Белшина зачапілася за мяч. Шкурко. Салімаў. Ну і удар, до удара справа не дайшла. Выбили мяч, выбил мяч Шніцераў за межы поля. На левом фланзе. Ну, бачите, не паспяваюць футболисты. Нема той фізічнай эмоцыі, каб перабегаць футболисту Белшины, каб убегчы ад іх по фланзе. Ну и наблизиться до брамы суперника. Пакуль хапае сілу толькі дайсці до штрафной пляцоўкі і думак. Ну, зараз калядка, можа штосьці прыдумае. Сапраўды так удалося навесіць Михаилу. Кінуў каманду Крумкачы ў гэтым сезоне. Былі спарринги з моладзевай зборнай Беларусі. Параза 2-3 з Гомблем 1-1. Але былі і добрыя матчы 0. Ну, яшчэ такі вялікі вынік у Лідзе, дзе мясцовы футбольны клуб. Хоць гэта і не па-спартоваму гучыць. Ну вось Яцкевіч уваходзіць у штрафную пляцоўку. Нізам пасуе на Михаила Казакова и команда Крумкачы. Ось то, что мы просили, то, что мы хотели, то, что мы имкнулись убачить, что Крумка все ж таки откидывает один мяч менавіта гульнёю, креативную такую, худенькая контратака. Яцкевич справа. Уже не такая отчувальная, уже не 0-2. И Калиласка. Да. Ніяк так не бег на мяч Павел Баскаков. Крыху отдалялся от его и поспел Туранок выбить за боковую линию. Ох, як активизовались, як цікавее стало назирать за матчем самим футболистам. Я думаю, азарт з'явився сапраўды у Крумкачоў. Так, Савосцікаў на правом фланзе. Не трэба далёка адыходзіць назад. Ну, можна і праз Фамічова згуляць, але так часто трэба не варта рабіць, таму што ўсё ж такі час ідзе і крыху губляецца імпэт наперадзе. Казакоў Константин. Зараз ён з мячом. Яцкевіч пайшоў наперад, гэтым разам ему перашкодзіў. Побач два футболісты Белшыны. Савосцікаў трапна. Ох, Казакоў выйшаў на брамкара. Зноў вельмі моцна. А крыху марудней мяч ляцеў, то Казакоў туды. Туды там. Ну, загуляўся, надта загуляўся. Павел Баскаков згубіў мяч. Вы бачыце футболіста ў чырвонай форме. Это Валерий Фомічоў каля штрафной пляцоўкі гаспадароў поля. Ось зараз брамнік Крумкачоў з мячом перадачу аддаў няўдала, не дайшоў мяч да партнёра. І тым не менш Фомічоў застаецца ў лініі атакі Крумкі. Все, арбітр дае свісток, пачалі біць па нагах Белшына. Заўзятары Белшыны, якія толькі даехалі зараз сюды на стадыён, бягуць віншаваць каманду з перамогаю ў чэмпіянаце Беларусі сярод каманд першай лігі з вяртаннем клубу ў найвышэйшы дывізіён. Па Бабруйску рыхтуюць урачыстасці.